76 гадоў таму ў ходзе Люблін-Брэсцкай наступальнай аперацыі войска першага беларускага фронту ціснулі ворага з тэрыторыі Прыбужскага края. 28 ліпеня 1944 года дата, якая адкрыла новую мірную старонку Брэсцкага раёна. Ушанаваць памяць тых, хто абараняў і вызваліў нашу радзіму ад фашысцкай нямецкай навалы, кветкі да мемарыялу і хвіліна маўчання. З кожным годам удзельнікаў Вялікай Айчыны ўсё менш. Летась у Брэсцкім раёне іх было 19, сёлета значна менш. Ветеранов войны у нас осталось всего 13 человек, к сожалению. Усім ім аказваецца дапамога з боку ўлад і валанцёрскіх арганізацый. Памяць пра такіх людзей павінна заставацца з намі заўсёды. Самая основная задача, наверное, нашего поколения, те, которые видели живых ветеранов, учились по ихним подвигам, наказом жить и готовить молодое поколение. Мы не должны допустить такого, чтобы забылись те события, через которые прошла наша многострадальная Беларусь. Пасля мітынгу ў раённым доме культуры прайшло ўрачыстае мерапрыемства, на якім узнагародзілі пераможцаў з усяго Прыбужжа ў розных конкурсах. Сярод такіх і адкрыта акцыянернае таварыства «За мір» у номінацыі «Лепшае сельскагаспадарчае прадпрыемства» па выніках выканання сацыяльна-эканамічных паказчыкаў за 2019 год. Эта награда и этот диплом является результатом работы не только меня, но и моего коллектива, работников предприятия. Шли третий год, как к этому шли, как возглавил хозяйство. Сил было, конечно, приложено немерено. Весь опыт, который приобретался работой где-то в районных структурах и в областных структурах, пригодился опыт достижений целей. Таксама ў гэты дзень у доме культуры арганізавалі выставу дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, на якую сабралі вырабы з усяго раёна.